У Беларусі памілаваныя 29 палітвязняў. На волю выйдуць 11 жанчын і 18 мужчынаў. Імёнаў не называюць. Прэс-служба Лукашэнкі заяўляе, што ўсе яны, цытата, пакаяліся ў сваіх дзеяннях і звярнуліся з хадайніцтвам аб памілаванні. За апошнія паўгода гэта 7-я хваля памілавання, а колькасць вызваленых перакрочыла 200. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Святкаванне, вызваленне вязняў і перамовы пра фармаванне пераходнага ўраду. Што чакае Сірыю пасля падзення рэжыму Башара аль-Асада? У Сірыі зараз магчыма ўсё, што заўгодна. Да стварэння дэмакратычнага кіраўніцтва і дэмакратычных выбараў, да ісламізацыі. Пераслед ёсць, а дакументу няма. Суды не выдаюць копіяў пастановаў асуджаным з палітычных матываў. Власть понимает, что эти документы очень нужны людям, которые выезжают за границу от преследования. Утрая больш за шараговага беларуса. Расследавальнікі высветлілі, хто і колькі зарабляе ў мусцэнтры нявесткі Лукашэнкі. Мы уже достаточно долгое время подозреваем, что это такая карманная фирма непосредственно самой Анны Лукашенко. Над амбасадай Сірыі ў Маскве вывесілі сцяг апазіцыі. У Менскай амбасадзе пакуль прыбралі стары. У гэты самы час былы сірыйскі прэзідэнт атрымаў прытулак у Расіі. У самой Сірыі паўстанцы вызваляюць з турмаў палітвязняў, марадзёры выносяць золата з асадаўскіх палацаў, Ізраіль акупуе памежныя раёны Сірыі, а паблізу Пальміры ажывае ісламская дзяржава. Літаральна за 2 тыдні 13-гадовая вайна і паўстагоддзя кіравання аль-Асадаў скончыліся. Што адбываецца ў Сірыі і што чакае гэтую краіну у сюжэце Антона Бяздольнага. Пуцін пастанавіў даць былому прэзідэнту Сірыі Башару аль-Асаду палітычны прытулак. Пра гэта паведаміў прэс-сакратар расійскага прэзідэнта Дмітрый Пяскоў. Пра тое, што Асад уцёк у Маскву, дзе папрасіў прытулку, сталася вядома яшчэ ў нядзелю. У самой Сірыі групоўкі ўзброенай апазіцыі ўзялі пад кантроль правінцыю Латакія. Там размешчаныя расійскія вайсковыя базы. На іх тэрыторыю паўстанцы не заходзілі. Турэцкія медыа паведамілі, што Расія папрасіла ў Турцыі дапамогі ў вывадзе расійскай арміі з гэтых базаў. Сейчас мы видим, что в такой период трансформации, чрезвычайной нестабильности, поэтому, конечно, потребуется время, и потом потребуется серьезный разговор с теми, кто будет облечен властью. У Дамаску тым часам працягваецца святкаванне падзення рэжыму Асада. Пасля ўваходу паўстанцаў у горад антыўрадавыя войскі пачалі вызваляць вязняў турмы ў Саід-Наі. Там утрымліваліся тысячы праціўнікаў рэжыму. Паводле інфармацыі праваабаронцаў, з 2011 года там загінулі каля 30 тысяч чалавек. Паводле французскага выдання «Ле Фігаро» у Сірыі ўжо ідуць перамовы пра фарміраванне пераходнага ўраду. Паводле інфармацыі журналістаў выдання, ўрад можа ўзначаліць былы прэм'ер Рыяд Хіджаб. У 2012-м ён асудзіў Асада і з'ехаў у эміграцыю. Тым часам у Сірыі назіраюцца прыкметы анархіі. Марадзёры рабуюць шматлікія палацы і рэзідэнцыі Асада, не працуюць крамы і дзяржаўныя установы. Армія дэмаралізаваная і не кантралюе сітуацыі. У Сірыі зараз магчыма ўсё, што заўгодна. Да стварэння дэмакратычнага кіраўніцтва і дэмакратычных выбараў, да ісламізацыі, якую я б таксама не выключаў. У нядзелю і панядзелак Злучаныя Штаты нанеслі некалькі дзясяткаў авіяўдараў па пазіцыях так званай ісламскай дзяржавы. Армія Ізраілю, у сваю чаргу, ударыла па ўрадавым квартале Дамаску, а ў нядзелю, упершыню пасля вайны суднага дня 1973 года, увяла войскі на тэрыторыю Сірыі. Пока, конечно, Сирия, судя по тому, что какая информация доходит оттуда, да, это хаос. Это хаос с таким проблеском надежды, потому что, конечно, для большинства жителей Сирии режим Башара Асада был абсолютно преступным и крайне непопулярным, поэтому он, в общем-то, с такой легкостью и пал. Грамадзянская вайна так званай узброенай апазіцыі Сірыі супраць рэжыму Башара аль-Асада пачалася пасля пратэстаў у 2011-м. Урадавыя войскі ваявалі супраць так званай узброенай апазіцыі і супраць ісламскіх груповак, у тым ліку ісламскай дзяржавы. Пасля ўмяшання Расіі ў 2015-м Асад
здолеў вярнуць кантроль над большай часткай Сірыі. З 2018 года баявыя дзеянні ў краіне амаль не вяліся. У канцы лістапада сёлета разрозненыя групоўкі праціўнікаў рэжыма, якія базаваліся на мяжы з Турцыяй, нечакана перайшлі ў наступ. За некалькі дзён яны занялі другі паводле велічыні горад Сірыі Алепа, а 8 снежня ўвайшлі ў сталіцу Дамаск. Башар аль-Асад пакінуў пост прэзідэнта і ўцёк з краіны. В последние годы, конечно же, Башар Асад стал в какой-то степени игрушкой в руках и России, и Турции, и Соединенных Штатов. Это была такая церемониальная фигура, которая держалась, сидела на штыках. И было понятно, что чем больше Россия завязает в украинском конфликте, тем меньше у него будет сил спасать Асада. Беларуская прапаганда ў цэлым ігнаруе тэму падзення рэжыму Асада. Лукашенко ў панядзелак сустрэўся з чарговым расійскім губернатарам, але падчас публічных прамоваў не ўзгадаў тэму ўцёкаў кіраўніка нядаўна сяброўскай для яго краіны. Башар более спокойный, доктор. Мы с ним очень дружны. Лукашенко ездзіў з візітам у Сірыю двойчы, ў 98-м яшчэ пры жыцці папярэдняга кіраўніка Хафеза аль-Асада і ўжо пры Асаду малодшаму 2003-м. Башар аль-Асад прыязджаў у Менск аднойчы ў 2010-м. У 21-м годзе пасля апошніх выбараў, што адбыліся ў Сірыі, Лукашенко віншаваў Асада з бясспрэчнай перамогаю. Тады, паводле інфармацыі ўладаў, Башар атрымаў больш за 95% галасоў выбарнікаў. Гэта тычыцца рэжыму Лукашэнкі, які выглядае вельмі трывалым, і сёння, напэўна, хтосьці скажа, што там праз пэўны час рэжыма Лукашэнкі існаваць не будзе. Гэта будзе разглядацца як нейкія такія фантастычныя гісторыі. А ўсё можа адбыцца досыць хутка, так што і гэта, напэўна, для беларускага грамадства добрая лекцыя з сірыйскіх падзеяў. Тым часам амбасада Сірыі ў Беларусі зняла сцяг, які быў дзяржаўным пры кіраванні Асадаў, але ў адрозненне ад Масквы новага сцяга апазіцыі пакуль на флагшток не ўзнялі. Антон Бяздольны, Белсат. Былая дырэктарка і галоўная рэдактарка Белапан Ірына Леўшына на волі. Журналістка цалкам адбыла тэрмін пакарання – 4 гады пазбаўлення волі. Яе засудзілі за нібыта стварэнне экстрэмісцкага фармавання, якім суд палічыў частку інфармацыйнага агенцтва. На сваёй старонцы ў Фэйсбуку Ірына Леўшына напісала, што з настроем і здароўем у яе ўсё ў парадку і падзякавала ўсім за падтрыманне. Цяпер яна прызвычайваецца да нармальнага жыцця і бавіць час з сям'ёй. Леўшына адзначыла, што не плануе пакідаць Беларусь. Міліцыя і суды ўсё часцей не выдаюць беларусам пратаколаў і пастановаў у палітычна матываваных справах. Канкрэтныя выпадкі прыводзяць нашыя калегі з Радыё Свабода. Чаму хаваюць гэтыя дакументы і як без іх даказаць палітычны пераслед, распавядзе Аліна Скрабунова. Арыштавалі на сотні, канфіскавалі тэлефон, пакаралі штрафам і не выдалі аніводнага афіцыйнага дакументу аб прысуджаным адміністратыўным арышце. Пра рост колькасці такіх выпадкаў паведамляе Радыё Свабода са спасылкаю на ўласныя крыніцы сярод пацярпелых і юрыстаў у Беларуси. Следчы выклікае на допыты праз тэлефон. У канцылярыі суда спачатку адмахваліся. Потым прынялі маю заяву і праз некалькі дзён аддалі копію пастановы. На руках маю толькі квітанцыю, што аплаціла штраф, але ў квітанцыі не пішацца, што гэта менавіта за экстрэмізм. Сітуацыі, калі міліцыя ці суды не выдавалі грамадзянам дакументаў, датычаць выключна палітычных справаў. Логіку уладаў праваабаронца Павел Левинов бачыць у наступным. В первую очередь это связано с тем, что власть не хочет оставлять следы и давать подтверждающие документы на руки людям. Ну а второе, что власть понимает, что эти документы очень нужны людям, которые выезжают за границу от преследований. Выдаваць дакументы аб усім, што адбываецца ў межах адміністратыўнай або крымінальнай справы, абавязак органу, які займаецца гэтай справай, тлумачыць праўнік НАУ Михаил Кирилюк. Гэта з'яўляецца парушэннем ці працэсуальна-адміністрацыйнага кодекса, ці крымінальна-працэсуальнага кодекса, і гэта павінна карацца. Гэта павінна карацца там дысцыплінарна, гэта павінна карацца прыцягненнем да адказнасці тых людзей, якія гэты працэсуальны кодекс парушаюць. Акрамя нявыдачы афіцыйных дакументаў, з канца кастрычніка рэжым Лукашэнкі перастаў публікаваць так званае пакаяльнае відэа з людзьмі, якія абвінавачваюцца ў экстрэмізме.
режим хочет, наверное, показать, что у нас в Беларуси, по крайней мере, все хорошо, все спокойно, и нет вот этих вот, так сказать, политических дел. Потому что режим сам наступал на грабли, на свои же грабли, которые вот показывал вот эти видео, где показывал, в принципе, свои репрессии. Калі вы праходзіце ў палітычнай справе, праваабаронцы раяць усё ж такі дабівацца выдачы на рукі пратаколаў, пастановаў і іншых дакументаў. Бо яны не проста пацвярджаюць факт рэпрэсіяў, але і называюць імёны тых, хто гэтыя рэпрэсіі чыніў. Калі опять-таки улада ў Беларусі зменіцца, а яна безумоўна зменіцца, будзе магчымасць прыцягнуць да адказнасці тых, хто здзяйсняў палітычныя рэпрэсіі. І таксама гэта магчыма будзе нават без паперы, але з паперай гэта будзе значна прасцей і лягчэй. Калі атрымаць афіцыйных дакументаў не ўдалося, у якасці доказаў рэпрэсіяў могуць выступаць фота, відэа, а таксама сведчанні іншых людзей. Аліна Скрабунова, Белсат. У горадні пачалі разглядаць справу палізняволенай маці 3 няпоўнагадовых дзяцей. Вікторыю Дамастой судзяць паводле 5 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іх спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці, паклёп і знявага Лукашэнкі. Жанчыну затрымалі яшчэ ў студзені падчас масавага хапуна за прадуктовую дапамогу ад ініцыятывы I Need Help BY. Падставаю сталіся лісты і грашовыя пераводы палітычным вязням. Тады Вікторыю Дамастой пад варту не ўзялі, аднак па выніку экспертызы канфіскаванай тэхнікі 20 красавіка змясцілі за краты. Сілавікі нібыта выявілі каментары ў сацыяльных сетках. У Менскім гарадскім судзе завочна судзяць былых сілавікоў, удзельнікаў ініцыятывы «Супраціў» Паўла Кулажанку і Віталя Пацехіна вінавацяць у нападзе дрона на базу Менскага АМАПу у верасні 2021 года. Відэа атакі базы АМАПу апублікавалі ў тэлеграм-канале «Буслы ляцяць». Паводле следства, Пацехін нібыта пры спрыянні кантрабандыстаў перамясціў з Украіны дрон з вялікай грузапад'ёмнасцю, пасля чаго скінуў 2 5-літровыя бутэлькі з запальнаю сумессю на базу АМАПу і пакінуў тэрыторыю Беларусі. Пра ролю Кулажанкі ў нападзе не паведамляюць. Следчы камітэт згадаў ягоную прыналежнасць да аб'яднання «Буслы ляцяць». Фігурантам выставілі абвінавачанні ў шэрагу артыкулаў, сярод якіх тэрарызм і спрыянне экстрэмізму. На маёмасць Пацехіна і Кулажанкі наклалі арышт агульным коштам прыблізна 240 000 рублёў. Тым часам у Гомлі распачалі разгляд грамадзянскай справы, у якой праходзяць адразу 20 працаўнікоў цэнтральнай гарадской клінічнай паліклінікі. Паводле інфармацыі з раскладу суда прадметам спрэчкі стала кампенсацыя работнікамі нанесеных стратаў. Раней у сакавіку ў Гомлі вынеслі прысуд загадчыцы аддзялення прафілактыкі і 2 медсёстрам, якія займаліся прыпіскамі аб'ёму вакцынацыі супраць COVID-19, каб выканаць паказчыкі і атрымаць прэміі. На працягу амаль 2 гадоў яны знішчылі вакцыны коштам амаль 2 мільёны рублёў. Фігурантак асудзілі на так званую хатнюю хімію да 4 да 5 гадоў. Без накіравання ў калонію і абавязалі кампенсаваць страты. Журналісты бюро «Медыя» апублікавалі новае расследаванне. Яно прысвечанае музычнай медыякампаніі, дзяржаўна-прыватнаму прадзюсарскаму цэнтру, які займаецца прасоўваннем беларускай эстрады. Пасаду генеральнай прадзюсаркі ў ім займае нявестка Александра Лукашэнкі Ганна. Высветлілася, што заробкі некаторых працаўнікоў гэтай кампаніі значна перавышаюць сярэднія ў краіне. У цэнтр увагі нашых калегаў трапілі 2 асобы. Дырэктар кампаніі Андрэй Гузель, які ў 2023 годзе зарабіў больш за 94 000 беларускіх рублёў. Для параўнання, сярэдні заробак у краіне сёлета складаў каля 1900 рублёў у месяц. Іншая асоба, Тацяна Кулакова, намесніца дырэктара і сястра Ганны Лукашэнкі, атрымала больш за 79 000 рублёў. Пры гэтым музычная медыякампанія фінансуецца за кошт дзяржавы і мае доступ да шырокіх рэсурсаў, у тым ліку бюджэтных. Деньги государственные, то есть белорусов, налогоплательщиков, просто самым безобразным образом пилятся и перекладываются в карман конкретной фирмы, которая контролируется невесткой Лукашенко. Но это называется коррупция в цивилизованном обществе.
Музычная медыякампанія належыць дзвюм структурам. 30% Палацу Рэспублікі, што падпарадкоўваецца кіраўніцтву справамі Лукашэнкі, а 70% прыватнай кампаніі ANSL Production. Апошняя фірма належыць Андрэю Урублеўскаму, які непасрэдна звязаны з Дмітрыем Лукашэнкам. Звяртае ўвагу бюро медыя і на абрэвіятуру гэтай фірмы ANSL, якая нагадвае ініцыялы Ганны Сергеевны Лукашэнкі. Афіцыйная яна не пазначаная сярод кіраўніцтва гэтай кампаніі. Спадарства Белсат можна не толькі глядзець, але і чытаць. QR-код, з дапамогай якога можна перайсці на наш тэлеграм-канал у левым верхнім куце вашых экранаў і манітораў. З захаваннем уласнай бяспекі падпісвайцеся на тэлеграм Белсату, там вы знойдзеце самыя аператыўныя навіны. Чытайце таксама нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але паўтару, дбайце пра уласную бяспеку. І працягваем нашае выданне. Кіраўнікі ў рэгіёнах атрымліваюць заробкі, якія перавышаюць сярэдні ў некалькі разоў. Былы віцэ-прэм'ер Михаил Русы ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу называе сумы 7-8 тысяч рублёў. Ці сапраўды столькі зарабляюць у вёсках і ці ўдаецца ўладам захоўваць працаўнікоў у сельскай гаспадарцы? В наступным сюжэце. Руководитель, если есть производство, он зарабатывает по 7-8 тысяч. Это уже есть привлекательность. Так, былы віцэ-прэм'ер Михаил Русы ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання адказаў на пытанне аб прывабнасці працы ў вёсцы. Пры гэтым канкрэтных рэгіёнаў з такімі заробкамі ў кіраўнікоў чыноўнік не агучыў. Лічба можа быць рэальнай, кажа Зміцер Лупач, былы аграном, што працаваў у вёсцы. Што праўда, знайсці кіраўніка гаспадаркі не так і проста. Людзі не хочуць ісці на гэтую пасаду. Вялікая адказнасць, патрабуюць гэтыя паказнікі выконваць. З адной стороны, трэба каб выглядаць добра ў вачах начальства, рабіць прыпіскі, бо без гэта ніяк. А з іншага, калі чалавек патрапляецца, вось нядаўна былі там суды, я ведаю, здаецца, у Мёрскім раёне, потым чалавека судзяць, хаця сама сістэма да гэта і прымушае. Заробкі ж у працаўнікоў гаспадаркі зусім не такія прывабныя, як у кіраўніка. Доказы гэтага рэгулярна з'яўляюцца ў садсетках. ООО «Стригова», Кобринский район. Вот такая вот зарплата. За кастрычнік жывёлагадовец зарабіў 1103,5 рублі. Амаль удвая менш атрымала працаўніца з Брагіншчыны. Я животновод по доращиванию до 4 месяцев телята выращиваю, так. Сено, солома, зерно, молоко. З апублікаванага разліковага аркуша за кастрычнік вынікае, што за 27 працоўных дзён яна зарабіла 570 рублёў. Паводле разліку, штодня без выходных яна працавала 7 гадзінаў. Да таго ж, жывёлагадовец заяўляе, што за частку гадзінаў ёй не заплацілі ўвогуле. 2,5 дни я не была на работе, но тут стоит 4 дня. Остальные часы куда-то срезали, неизвестно куда они пошли. И кому-то у карман. Сярод вакансіяў на сайце работа.by жывёлагадоўцам прапаноўваюць заробак ад 1 до 2,5 тысячаў рублёў. Пры гэтым улады няспынна кажуць пра адмысловыя праграмы, каб зацікавіць людзей і ў першую чаргу моладзь заставацца ў вёсцы. В частности, по Витебской области в рамках 70-го указа выплата молодым специалистам по 1000 рублей, то есть ветеринарным врачам, зоотехникам, кроме зарплаты. То есть это тоже один из стимулов, который зовет ребят на работу в деревню. У праграмы адраджэння і развіцця вёскі улады цягам дзесяцігоддзяў уклалі мільярды долараў, у тым ліку на будаўніцтва аграгарадкоў і вёсак будучыні. Аднак шмат дзе пабудаваныя дамы стаяць пустыя і занепадаюць, гэтаксама, як і вясковыя хаты. Можна чалавека завабіць жыллём і нават тымі ж пад'ёмнымі, але потым, калі ён не будзе атрымоўваць заробку, калі там няма той інфраструктуры, то ж дзіця ў школу завесці. Зараз тых школ засталося там па некалькі на раён, а то ў сам раён трэба вазіць, і людзі не хочуць. Галоўная ж прычына заняпаду вёскі – неэфектыўная эканоміка, кажа былы чыноўнік Артём Брухан. І прыводзіць прыклад свайго рэгіёну – Берасцейшчыны. Там моцна развітыя прыватныя гаспадаркі, дзе людзі вырошчваюць гародніну на продаж. Прыватны бізнес звязаны з сельскай гаспадаркай. І заробкі там нашмат вышэйшыя. Заробкі там больш прывабныя, і людзі едуць працаваць. Вось і ўсё, вось і весь адказ, дзе калі не дзяржава вырашае, колькі плаціць за тую і іншую справу, а рынок. Змяніць сітуацыю ў краіне можна толькі сістэмнымі рэформамі, падкрэслівае былы чыноўнік. Ірына Дарафейчук, Белсат.
У Румыніі пачаліся перамовы аб стварэнні новага ўраду, які павінен арганізаваць датэрміновыя прэзідэнцкія выбары. Гэта звязана з палітычным крызісам пасля анулявання вынікаў першага туру выбараў, дзе нечакана перамог прарасійскі кандыдат Кэлен Джарджэску. Фармаванне новага ўраду стала прыярытэтам, бо трэба стабілізаваць сітуацыю ў краіне і правесці празрыстае галасаванне. Пра іншыя міжнародныя падзеі ў нашым аглядзе. Украинские морские дроны Sea-Baby нанесли удар по российских вертолетах, самолетах и патрульных катерах «Раптор». Як вынікае з перахопленых паведамленняў, ёсць ахвяры і параненыя сярод экіпажаў верталётаў. Таксама беспілотныя летальныя апараты пашкодзілі баржу, на якой была вайсковая тэхніка. Паведамляецца, што на ёй магло быць абсталяванне для рамонту Крымскага моста. Аперацыя дэманструе пашырэнне магчымасцяў марскіх дронаў, якія Украіна выкарыстоўвае ў вайне з Расіяй. У акупаваным Донецку пры выбуху аўтамабіля загінуў начальнік аленаўскай калоніі Сергей Еўсюкоў. Ягонай жонцы адарвала нагу. Афіцыйных звестак аб прычыне выбуху няма. Мясцовыя крыніцы паведамляюць, што інцыдэнт мог быць звязаны з дыверсіяй ці ўнутранымі канфліктамі на акупаваных тэрыторыях. Аленаўская калонія раней неаднаразова станавілася аб'ектам міжнароднай увагі. Яна вядомая як месца ўтрымання ўкраінскіх ваеннапалонных, у тым ліку абаронцаў Марыупалю і байцоў палка Азоў. У 2002 годзе ў гэтай калоніі здзейснілі тэракт супраць палонных байцоў ЗСУ, у выніку якога загінулі 50 асобаў. Прэзідэнт Паўднёвай Карэі Юн Сук Ёль сутыкнуўся з забаронай на выезд з краіны. Такое рашэнне звязанае з расследаваннем, якое вядзецца ў дачыненні магчымых парушэнняў падчас нядаўняга ўвядзення ім ваеннага становішча. Гэта рэдкая захада, якую ўжываюць да дзейнага кіраўніка дзяржавы. Юн Сук Ёль працягвае выконваць свае абавязкі. Аднак сітуацыя ўзмацніла палітычную напружанасць у краіне. Апазіцыя патрабуе тлумачэнняў, а прыхільнікі прэзідэнта лічаць забарону часткай палітычнай барацьбы. Нагадаем, што ў мінулую суботу парламент Паўднёвай Карэі не змог абвесціць імпічмент Юн Сук Ёлю, бо не было кворуму. Галасаванне паказала, што ў прэзідэнта яшчэ ёсць падтрыманне ў парламенце, нягледзячы на крытыку ад апазіцыі. У Тбілісі на плошчы перад будынкам парламенту, дзе ўжо больш за тыдзень працягваюцца пратэсты, ўначы 8 снежня з'явілася навагодняя ялінка. Уладу устанавілі каркас у той час, калі на плошчы часова не было пратэстоўцаў. Ялінка пакуль выглядае незвычайна. Яе верхняя частка ўпрыгожаная штучнымі галінамі, а ніжняя стала сімвалам бягучай сітуацыі ў краіне. Пратэстоўцы размясцілі на ёй сцягі Грузіі, Еўразвязу, Украіны і ЗША, а таксама фотаздымкі журналістаў і актывістаў, якія пацярпелі падчас разгонаў дэманстрацыяў. Насупраць ялінкі спалілі пудзіла кіраўніка дэпартаменту спецыяльных задачаў Грузіі, які курыруе дзеянні спецназу на пратэстах. Тым часам у Грузіі хочуць забараніць насіць маскі на мітынгах і акцыях пратэсту. Паводле прэм'ер-міністра Іраклія Кабахідзе, адпаведны закон будзе прыняты ў бліжэйшы час. У французскай сталіцы прайшла першая імша ў адноўленым саборы Парыжскай Божай Маці. Аднаўленне Нотр-Даму пасля пажару каштавала прыблізна 850 мільёнаў еўраў. Чакаецца, што пасля адкрыцця сабор зноў стане адным з самых наведваных аб'ектаў у свеце, прымаючы да 15 мільёнаў турыстаў за год. Павел Олейников, Валентин Василенко, Белсат. Знакавы дзень у беларускай культуры. 133 гады таму ў Менску нарадзіўся Максім Богданович. Паэт, публіцыст і перакладчык. Большую частку жыцця ён правёў па-за Беларусю і пражыў усяго 25 гадоў. Аднак пакінуў найдасканалейшую літаратурную спадчыну. Богданович пакінуў след, які супастаўны з эстэтычнай рэвалюцыі. Богданович падняў некалькімі паверхамі вышэй беларускую стылістыку, культуру беларускай літаратуры, самаўсведамленне беларускага літаратара і беларуса наогул. Максим Богданович наблизил белорусскую литературу до сусветной, уключил, можно сказать, наше письменство у европейский и сусветный контекст. Адзіны прыжыццёвы зборнік паэта «Вянок», у якім Богданович эксперыментаваў з вершаванымі формамі, стаў класікай беларускай літаратуры. «Зорка Венера», «Вераніка», «Слуцкія ткачыхі» і шмат якія іншыя творы паэта сталі тэкстамі папулярных песень.
У дзіцячых садках Менску дзеці гадамі елі мяса, імаверна выцягнутае з жывёльных могільнікаў. Крымінальную справу дзяржаўныя органы не робяць публічнаю. Мы распавядаем пра гэта. З аўтаркай рэпартажу праграмы «Тыдзень» Юліяй Цяльпук пагаварыў Сергей Падсасонны. Размова ў праграме «Белсат-Зум» вашай увазе праз імгненне. У аб'ектыве гэта ўсё, што падрыхтавала нашая рэдакцыя. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу спадарства добрага вечара і развітваюся да наступнай сустрэчы.